Улады Беларусі прызналі Еўрапейскі гуманітарны універсітэт экстрэмісцкай арганізацыі. Што зараз будзе з цяперашнімі былымі студэнтамі і выкладчыкамі? Каго з вядомых беларусаў можа закрануць гэтае рашэнне? І ці непазбежны масавы адток беларускіх студэнтаў і выкладчыкаў з Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту? Добрый дзень, тут Ганна Соўць, гэта пік свабоды. Сітуацыю з так званым экстрэмісцкім статусам Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту абмяркуем з гісторыкам Паўлам Церашковічам, які быў старшынём сенату ВГУ з 2009 па 2014 год, а таксама з юрыстам праваабарончага цэнтру «Вясна» Паўлам Сапелкам. 14 красавіка стала вядома, што Вярхоўны суд Беларусі на прапанову Генеральнай пракуратуры прызнаў Еўрапейскі гуманітарны універсітэт экстрэмісцкай арганізацыі. Падрабязнасці ў нашым відэо. Гэта бадай першы выпадак, калі такі статус атрымлівае цэлы еўрапейскі універсітэт. По заявлению Генеральной прокуратуры, на основании закона о противодействии экстремизму, Верховный суд вынес решение о признании иностранной организации Европейский гуманитарный университет с входящими в ее состав структурными подразделениями экстремистской и запрещение ее деятельности с использованием символики и атрибутики на территории нашей страны. Ідэю яшчэ ў верасні 25 году публічна агучыў колішні генпракурор Беларусі Андрэй Швед. Тады ён звярнуўся ў Верхоўны суд з адпаведнай просьбай. Цяпер ужо, як ягоны старшыня, гэтае рашэнне сам і прыняў. Пасля гэтага ціск на студэнтаў пачаў узмацняцца. Допыты ў КДБ і следчым камітэце. Запалохвалі. Маўляў, мы ведаем, што вас там вучаць і падбухторваюць арганізоўваць пратэсты ў 2030 годзе. Выйшла яна адтуль разгубленая, запалоханая, у слязах. Мы з мужам настаялі, каб яна тэрмінова напісала заяву на адлічэнне. Канечне, шкада, што столькі часу і сіл дзіця патраціла. Цяпер пад удар трапляюць все, і студэнты, і выкладчыкі. Праваабаронцы папярэджваюць, любое дачыненне да ЭГУ могуць трактаваць як экстрэмізм, нават аплату навучання. За гэта ў Беларусі прадугледжана крымінальная адказнасць да 7 гадоў турмы. Сам універсітэт заяўляе, што працягне працу, прытрымліваючыся каштоўнасцей ведаў і свабоды слова. ЭГУ – прыватны універсітэт, заснаваны ў Менску ў 1992 годзе. Пасля закрыцця ў 2004 ён працуе ў Вільні і мае статус літоўскай ВНУ. Большасць студэнтаў – грамадзяне Беларусі. І да нас далучаецца дарадца Святлана Ціхановскай па адукацыі і навуцы, гісторык Павел Церашковіч, які быў старшынём сенату ВГУ з 2009 па 2014 год. Добрый дзень. Вітаю. Як вы ўспрынялі рашэнне Верхоўнага суду прызнаць ЭГУ экстрэмісцкай арганізацыяй? І супраць каго найперш паводле вас накіраванае гэтае рашэнне? Ну, ведаеце, нават пры тым, што рашэнне было чаканае, і першыя званочкі былі нават не ў мінулым годзе, а яшчэ гады, напэўна, 2 таму прапагандіст Тур казаў, што мы вас абвесцім экстрэмістамі, але ўсё роўна асадак такі непрыемны. І супраць каго накіраваны найперш, хто пацерпіць найбольш? Безумоўна, гэта пацерпяць усе. І тут тры катэгорыі. Гэта студэнты перадусім, гэта выкладчыкі і гэта бацькі студэнтаў. Гэта вось такая група рызыкі. Што будзе з выпускнікамі, асабліва з тымі, якія скончылі там шмат гадоў таму, сказаць цяжка. І адзінае можна сказаць, што у Беларусі ж не до законов, и законы могут иметь зворотную силу. Так что зараз я абсолютно згодны с правооборонцами, что у группы рызыкі усе, хто мае хоть нейкае дачыненне до Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта. Агулам ва універсітэце каля 1500 студэнтаў і каля 100 выкладчыкаў. У часы, калі вы працавалі ў Еўрапейскім гуманітарным універсітэце, якая частка студэнтаў, выкладчыкаў жыла ў Беларусі, ездзіла на вучобу ці працу ў Літву? Студэнты, так яны, тыя, хто вучыліся на стацыянары, яны стацыянарныя былі ў Літве, а выкладчыкі большасць жыла ў Беларусі і працавала
так званым вахтовым способом. То есть мы регулярно ездили у ободва бакі. А як цяпер гэта выглядае? Ці ездзяць Ну, абодва бакі, так не афішуючы выкладчыкі, ну і ў тым ліку студэнты? Зараз, зразумела, ну, скажем так, пакуль што яшчэ нема, дзякуй Богу, выпадкаў, але ну, лепш не звязвацца з гэтым. То бок усім, хто зараз у Літве, я бы не раіў ездзіць у Беларусь. Паводле інфармацыі карэспандэнтаў «Свабоды» ўжо былі допыты студэнтаў у следчым камітэце, у камітэце дзяржаўнай бяспекі. Якія практычныя наступствы гэта можа мець для цяперашніх і для былых студэнтаў ЕГУ, асабліва тых, хто жыве ў Беларусі? Ну, вы сказалі, што все могуць пацярпець, але тым не менш, якія? Ну, ведаеце, прыкладна месяцы 1,5-2 таму на магілёўскім тэлебачанні быў сюжэт, прысвечаны ЕГУ. Там бралі інтэрв'ю са студэнткай, ці нібыта студэнткай былой, якая вучылася ў ЕГУ і сама адлічылася. А далей вось было бачна, што вядучая працавала па нейкай такой метадычке, складзенай ці там у пракуратуры, ці ў КДБ, і яна падрабязна распісвала, што можа быць, калі вы звязаныя з ЕГУ. Ну, перадусім, галоўная небяспека для студэнтаў і выкладчыкаў, што іх могуць арыштаваць як экстрэмістаў, і небяспека для бацькоў, таму што аплата за навучанне можа трактавацца як фінансавая падтрымка экстрэмісцкай арганізацыі. Ну, сярод выпускнікоў Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту это прадстаўнікі незалежных медыа вельмі шмат. Гэта праваабаронцы, это прадстаўнікі грамадскага сектару, бізнесу, культуры. Сам універсітэт не публікуе так званы спіс знакамітых выпускнікоў. У 2015 годзе апытанне ЕГУ паказала, што больш за 60% выпускнікоў жылі і працавалі ў Беларусі. Але сярод былых выкладчыкаў, ну, у тым ліку праўладны прапагандыст Алексей Дзермант, напрыклад, так? Ну, сярод былых студэнтаў абвінавачаная ва ўкраіне ў шпіянажы Інна Кардаш. Таксама была палізняволеная Сафія Сапега, якая праходзіла па адной справе з Раманам Пратасевічам. Вучылася ў ЕГУ. Ці закране гэта людзей, якія цяпер у Беларусі, якія цяпер, ну, як Дзермант, напрыклад, праўладныя? Мне падаецца, вось літаральна паўгадзіны таму мне таксама задавал Белсат падобныя пытанні адносна таго, навошта гэта ўлада зрабіла. І я вось бачу тут тры такія прычыны, чаму яны гэта зрабілі. Ну, першая прычына, каб абмежаваць отток моладзі за мяжу. Гэта абсалютна відавочна. Пакуль яны не рашаюцца на тое, каб проста замкнуць межы, але вось, ну, такі канал оттоку яны пракрываюць. Вось. Другая прычына, і вось гэта звязана з вашым пытаннем, што гэта значыць. Мне здаецца, вось гэтае рашэнне было прынята у тым ліку і таму, што вось карніцкім органам у Беларусі уже папросту не хапае працы. То бок усіх, каго маглі, яны уже там па старых вось артыкулах, па старых звестках уже перасажалі. І вось паглядзіце, недавно гэтая кашмарная гісторыя, калі арыштавалі цэлае архітэктурнае бюро. А ім трэба апраўдваць сваю працу. У дадзеным выпадку, вось калі абвяшчаюць экстрэмісцкім ЕГУ, а з ім звязаны не толькі вось зараз там 1500 студэнтаў, а гэта набярэцца шмат тысячаў людзей, гэта яны сябе забяспечваюць працу. Ну і трэця мэта, якая можа быць, гэта вось бегучая сітуацыя, то есть чаму менавіта зараз было прынята гэтае рашэнне, хаця рыхтавалася досыць даўна, но зараз адкрываецца такая магчымасць перамоваў з Літвой, з падачы амерыканцаў адносна транзіта беларускага калія, і гэта такая гульня на падвышэнне ставак.
і вось паглядзіце амаль што синхронна рэзка павялічылася колькасць нелегальных мігрантаў, якія вось накіроўваліся менавіта ў Літву. Ну і вось тут яшчэ ЕГУ. То бок гэта ну такая рэч для гандлю, што калі вы так балееце за ЕГУ, ну вось давайте мы на штосьці гэта абмяняем. Так што вось можа быць такое тлумачэнне. Ну, як вы мяркуеце, калі ну, вось гэты ціск будзе паспяховы з боку беларускіх уладаў, з боку уладаў Беларусі, ці гэта рашэнне можа быць адкліканае, калі літоўцы пойдуць насустрач? Ну, магчыма і так, таму што, ну, шчыра кажучы, вось тое, што яны там наплелі пра дзейнасць у ЕГУ, гэта, даруйце, іх прокуратурно-эратычныя фантазіі. Нічога такога і блізка у ЕГУ нема. Вось, асабліва вось пасля таго, як пачаліся первыя званочкі, ЕГУ настолькі себя паводзіў ціха, вось, нідзе не свяціўся, ну, вось, бачыце, ўсё роўна не дапамагло. Я прапаную паслухаць былога палітзняволенага і былога студэнта ЕГУ Міколу Дзядка, які таксама вот мае свае тлумачэнні, чаму гэта было зроблена. Я, калі пачуў гэтую навіну, у мяне адно толькі пытанне было: а чаму так позна? Чаму гэта не было зроблена раней? То бок па ўсёй логіке беларускай дзяржавы гэта трэба было зрабіць раней, але, відаць, у іх былі нейкія іншыя справы, якія яны лічылі важнейшымі, і да ЕГУ проста рукі дайшлі толькі зараз. То бок яны не былі ў прыярытэце. Таму гэта абсалютна адпавядае сённяшняй рэпрэсіўнай логіцы, закатваць в асфальт все, прытым нават парэшткі нейкія, вальнадумства, якое нейкім чынам тэарэтычна можа працекці з-за мяжы ў Беларусь. Нават такім чынам, хаця ЕГУ-то ўжо даўно не ў Беларусі, разумееце. Поэтому крок цалкам заканамерны, з рэпрэсіўнай логікі дзяржавы слушны. Вось, а што датычна канкрэтных мэтаў, якія яны пераследуюць, я думаю, што тут дзве мэты. Першая мэта – гэта запужванне праз дэмаралізацыю. То бок глядзіце, як яны досыць абцікальна так падалі гэта, так, экстрэмісцкае фармаванне. Ну і што далей? І што далей? Тых, хто зараз экстрэмісты, хто і які гэта нясе наступствы, гэта ж нідзе не растлумачана. Для тых, хто вучыцца, гэта нясе наступствы. Для тых, хто ўжо адвучыўся, а калі адвучыўся, то колькі год таму, якія тэрміны даўніны распаўсюджваюцца. Намерана яны, я лічу, што намерана напусцілі туману, не праяснілі гэтую сітуацыю. Для чаго? Каб адбылася, як я ўжо сказаў, дэмаралізацыя, каб усе былыя сённяшнія навучэнцы ЕГУ сядзелі, хто ў Беларусі, хто ў замежжы, хто ў Беларусі сядзел траса, што за ім заўтра прыйдуць. І тут мы падыходзім да другой мэты, гэта выцісканне людзей. Да, какой нейкі працэнт там ЕГУшнікаў Беларусі скажуць: ай, прыйдуць, ды прыйдуць, альбо просто махнуць рукой: за мной не прыйдуць, я давно вучыўся. Некаторыя будуць сядзець на параной, так, улічваючы агульную атмасферу ў краіне, правда? Ось. А некаторы працэнт так возьме, збярэ манаткі, як бы і з'едзе. І на гэта, я думаю, і быў якраз такі асноўны разлік пазбавіцца гэтай патэнцыяльна небяспечнай праслойкі, хай і невялічкай, гэта не тысячы чалавек, да, ну, мажліва сотні, хай невялічкай пазбавіцца ў межах Беларусі і пазбегнуць таго, каб яны звонку прыязджалі ў Беларусь. Я думаю, на гэта ішоў асноўны разлік. Вот Радыё Свабода звярталася па каментар да адміністрацыі Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту, пакуль мы не атрымалі адказу. Ну, вот, і быў апублікаваны толькі кароткі допіс на сайце універсітэту, я зараз яго зачытаю. ЕГУ – гэта міжнародная акадэмічная супольнасць студэнтаў, выкладчыкаў, даследнікаў, аб'яднаных каштоўнасцямі адкрытага дыялогу, ведаў і свабоды слова. Універсітэт працягвае сваю дзейнасць у адпаведнасці з гэтымі прынцыпамі і застаецца прасторай для адукацыі і развіцця. Як вот это рашэнне агулам на будучыню ЕГУ можа паўплываць на супрацоўніцтва з міжнароднымі партнерамі, на прыём студэнтаў? Тут галоўнае пытанне – гэта прыём студэнтаў. І калі студэнтаў будзе нешмат, калі колькасць будзе скарачацца, зразумела, то прыйдзецца скарачаць і колькасць выкладчыкаў. Так што гэта сітуацыя вельмі сур'ёзная. Як будзе дзейнічаць кіраўніцтва, я пакуль не ведаю. Пакуль што вельмі такая сціплая інфармацыя, новая заява, якую вы прачыталі. Ну, я спадзяюся, што маючы столькі часу на падрыхтоўку, ну, з верасня прайшло ўжо шмат часу, ну, яны павінны мець і план Б, і план С, і штосьці яшчэ.
Ну, шмат рэакцый у гэтыя дні з'яўляецца. Былы палітвязень, палітык Павел Севярынец напісаў, што цяпер найлепшае выйсце для ЕГУ – это рабіцца элітнай вышэйшай школай для беларусаў замежжа. Ці гэта сапраўды будучыня ЕГУ, ну, прынамсі на пэўны час? Ну, тут зноў жа такі, так, гэта опцыя, і опцыя не дрэнная, але вось якое будзе рашэнне у кіраўніцтва ЕГУ, я не ведаю. А чым для вас была шматгадовая праца ў Еўрапейскім гуманітарным універсітэце? Ну, і якое паводле вас мае значэнне гэтай навучальнай установы, мела значэнне для Беларусі, для беларусаў? Ну, для мяне гэта частка жыцця. І яна такая супярэчлівая. З аднаго боку, адна з самых такіх цікавых. І з пункту гледжання ось там росту, як мне казалі. І самае галоўнае з пункту гледжання ось камунікацыі міжнароднай. А з другога боку, для мяне гэта асабістая трагедыя. Ось, але ведаеце, ну, сёння такі дзень, што просто не хацелось бы узгадываць тое дрэннае, што для мяне звязанае з ЕГУ. Ну, калі браць агулам, то ЕГУ узнік як такая форма пераадолення ізаляцыі Беларусі ў сферы сацыяльных гуманітарных ведаў, той ізаляцыі, якая склалася ў часы савецкай улады, і далучэння да агульнай такой еўрапейскай і сусветнай навуковай і адукацыйнай прасторы. І пэўны час ЕГУ гэтую ролю адыгрываў, калі ён быў у Беларусі, і першыя гады існавання у Літве, калі вось у статуце было запісана, што ЕГУ – гэта інстытуцыя, якая прасоўвае еўрапейскія каштоўнасці, якая спалучае навучанне і навуковую дзейнасць на карысць беларускага народа для яго інтэграцыі ў еўрапейскую прастору. Так што, ну, збольшага пазітыўную ролю ЕГУ адыграў. Я прапаную паслухаць, што для студэнтаў азначае гэты універсітэт, і зноў жа былога палітвязня Міколу Дзядка, былога студэнта ЕГУ. Досвед досыць багаты, я навучаўся ім двойчы. Першы раз з 9 на 10 год на завочцы на праграме паліталогія і еўрапейскія даследаванні. Вось і ў 10 годзе тады мяне першы раз пасадзілі. А потым я ўжо пасля вызвалення пайшоў і перапаступіў нанова на бакалаўрскую праграму ўжо на дзённае аддзяленне па спецыяльнасці сусветная палітыка і эканоміка, і тады ўжо паспяхова скончыў ЕГУ, атрымаў свайго бакалаўра. Ну, уражанні былі амаль выключна пазітыўныя, то бок адзінае, чым можна аб'яднаць гэта ўсё, калі не пералічваць усё запар. Самае галоўнае адрозненне ЕГУ ад беларускіх ВНУ і беларускіх каледжаў – это то, што ў ЕГУ вучаць думаць. То бок у нас это розныя дзве крыху стратэгіі адукацыі, то бок адна гэта запхаць вучню ў галаву неабходную колькасць ведаў, пакуль ён вучыцца, а другая это ЕГУшная, гэта навучыць яго працаваць з інфармацыяй, аналізаваць самастойна. І вось ЕГУ якраз яе прытрымліваюцца, это ў іх атрымоўвалася не кепска, прынамсі я кажу за сваю праграму, не ведаю пра іншую. Вось, і я ЕГУ удзячны за тое, што яны мяне прызналі ў 21 годзе, што яны інфармацыйна мяне падтрымлівалі ўвесь час, пакуль я сядзеў. Ну і асабліва, канешне, удачны выкладчыкам ЕГУ, якія вельмі спрыялі майму палітычнаму станаўленню менавіта як палітычнага аналітыка, а не проста актывіста. Ну і шмат рэакцый у Літве ёсць на гэтае рашэнне ўлады ў Беларусі. Міністр замежных справаў Літвы Будрыс назваў абуральным рашэнне абвясціць ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыі. Но гэты універсітэт перажыў закрыццё ў Менску, перажыў пераезд у Вільню. Ці стане гэта рашэнне новым выклікам, на які універсітэт таксама зможа пераадолець, як вы мяркуеце? Ну, гэта вельмі сур'ёзны выклік, і я даже не ведаю, што горш. Закрыццё ў Мінску, і з гэтага было выйсце, і
была просто такая феноменальная падтрымка ЕГУ з усёй Европы, з усіх заходніх краін. Усе стараліся дапамагчы. А зараз жа просто пытанне ўвогуле, што можна зрабіць. Вось я пакуль, ёсць прапанова Паўла Северінцы, мне здаецца, яна такая вельмі слушная, але што будзе выбіраць сам універсітэт, мне сказаць цяжка. Яшчэ раз, сітуацыя сапраўды вельмі складаная. Дзякуй вялікі. Нашым госцем быў гісторык Павал Церашковіч, дарадца Святланы Ціхановскай у адукацыі і навуцы. Ён быў старшынём сенату ЕГУ з 2009 па 2014 год. Дзякуй вялікі. Нема за што. Як заявіла лідерка дэмакратычных сілаў Беларусі Святлана Ціхановская, Еўрапейскі гуманітарны універсітэт застаецца найважнейшай адукацыйнай пляцоўкай для беларусак і беларусаў як унутры краіны, так і за яе межамі. Абвінавачанні, вылучаныя Генеральнай пракуратурай, не маюць пад сабой ніякіх законных падставаў і з'яўляюцца толькі прапагандысцкімі словамі, якія накіраваныя на апраўданне рэпрэсіяў. Гэта «Пік свабоды». З вамі Ганна Соусь. Да нас далучаецца юрыст праваабарончага цэнтру «Вясна» Павел Сапелка. Добрый дзень. Добрый день. У меня трошечки першае пытанне у вас пра дэфініцыі. Генпракуратура прызнала ЕГУ так званай экстрэмісцкай арганізацыяй, але не прызнала экстрэмісцкім фармаваннем. У чым тут розніца, што да крымінальнай адказнасці і да наступстваў? Ну, розніца ў дэфініцыях, і яна з таго, што экстрэмісцкае фармаванне – гэта не зарэгістраваная група людзей, якія ажыццяўляюць так званую экстрэмісцкую дзейнасць. Калі гаворка ідзе пра зарэгістраваны суб'ект, то гэта тут закон о супрацьдзеянні экстрэмісцкай дзейнасці кажа пра экстрэмісцкія арганізацыі. Калі перавесці на мову, колькі гадоў пагражае, за што? Маглі б вы вось гэтыя лічбы, мы не хочам запалохваць людзей, але тым не менш важна гэтыя лічбы агучыць. Ну, колькі гадоў вельмі залежыць ад таго, якія менавіта абвінавачанні будуць выстаўлены, ці будуць яны выстаўлены, і калі будуць, то якія. У адрозненні ад экстрэмісцкіх фармаванняў няма адказнасці за стварэнне і кіраўніцтва экстрэмісцкай арганізацыі, але ёсць крымінальная адказнасць за садзейнічанне і фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці. Вось гэта два артыкула, па якіх можна вельмі легко пераследаваць тых, хто датычны да працы ЕГУ, будь-то выкладчыкі, будь-то студэнты. Якія канкрэтныя рызыкі цяпер узніклі для студэнтаў ЕГУ, якія застаюцца ў Беларусі? Што б вы маглі ім параіць? Ну, тыя, хто меў стасункі з ЕГУ пасля 2021 году, могуць быць прыцягнуты да адказнасці за фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці, то бок, калі яны ажыццяўлялі аплату навучання, яны фінансавалі вось гэтую арганізацыю у свеце беларускіх уладаў. Таксама для уладаў, можа быць, будзе цікавым паказальна прыцягнуць да адказнасці кагосьці са студэнтаў за тое, што сваім навучаннем яны як бы падтрымлівалі дзейнасць ЕГУ, і таксама можа быць по артыкулу, які прадугледжвае адказнасць за садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці, распачата следства. Таксама ёсць перспектывы, што могуць прыцягваць да адказнасці выкладчыкаў і тых, хто
супрацоўнічае, працуе ў ЕГУ. Ну, і ім таксама можа быць выстаўлена абвінавачанне ў садзейнічанні экстрэмісцкай дзейнасці. Ну і можа быць яшчэ нейкія там фантазіі будуць рэалізаваныя шляхам высоўвання абвінавачванняў не са словам экстрэмісцкіх у дыспазіцыі там за не ведаю там распальванне варожасці, за дыскрэдытацыю Беларусі ці нешта яшчэ такое. А вы сказали пасля вы сказали пасля 2021 году, патлумачце, чаму пасля 2021 году, а не раней? Былі ўнесены змены ў крымінальны кодекс і стала крыміналізавана вось гэтая форма садзейнічання экстрэмісцкай дзейнасці, то бок садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці і фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці. Вось. Раней былі іншае заканадаўства, і таму ёсць спадзеў на тое, што раней за 2021 год менавіта вось такія абвінавачанні высоўвацца не будуць. Павел Церашкович быў госцем піку свабоды да вас, і ён казаў, што гэта тысячы людзей могуць трапіць пад гэтае рашэнне, могуць стаць фігурантамі крымінальных справаў. Паводле яго ёсць некалькі тлумачэнняў, гэта адно з іх, што проста сілавому апарату трэба знайсці для сябе больш працы. А вот паводле вас, якая была асноўная матывацыя, чаму гэта было зроблена? Ну, я падзяляю і такія ідэі. Беларускім сілавікам заўсёды добра мець пад рукой нейкі наступны ліст, перачань ці спіс. Вось. І калі ёсць спіс з некалькіх тысячаў адносна маладых, дэмакратычна думаючых людзей, то ёсць вельмі вялікая спакуса пад предлогам вось гэтага пераследа па экстрэмісцкім артыкулам прыйсці да іх, правесці нейкі агляд, вобшук, ператрус, там, задаць ім нейкія пытанні. Таму, ну, можа і так, але я таксама маю такія ідэі, што мэтай было і скараціць інтарэс да ЕГУ як да вельмі моцнай і добрай ініцыятывы беларускіх вышэйшых навучальных установаў. А якая парада праваабаронцам, што рабіць студэнтам, бацькам, выкладчыкам ЕГУ цяпер, ну тыя, хто знаходзіцца ў Беларусі, з'язджаць, ці неяк падрыхтавацца да таго, што могуць прыйсці? Ці можна зрабіць рызыкі меншымі? Ну, каб зрабіць рызыкі меншымі, то, безумоўна, лепш бы па меншай меры вось гэтыя першыя часы, калі яшчэ не вельмі понятно, што за практыка будзе фармавацца, правесці не ў Беларусі, калі ёсць такая магчымасць, то бок ці выехаць, ці не вяртацца вось проста зараз у Беларусь. Калі людзі ў Беларусі яны не могуць выехаць, то, безумоўна, трэба быць гатовым да таго, што ў любы час могуць пагрукаць у дзверы і пацікавіцца там зместам тэлефонаў, носьбітаў і задаць нейкія пытанні. Зараз вельмі складана казаць, што за фантазіі прыйдуць у галаву прадстаўнікам беларускага рэжыму. Былы кіраўнік Байсол Андрэй Стрыжак якраз
літаральна некалькі гадзінаў таму у сваім фэйсбуку падае кантакты эвакуацыйных службаў, куды можна звярнуцца, калі людзі адчуваюць гэтую небяспеку, што ім трэба з'язджаць з Беларусі. Так варта, магчыма, варта некаторым падумаць пра таксама такое выйсце. А давайте яшчэ раз удакладнім, якім чынам можа быць трактаваная аплата за навучанне, якое рабілі ці самі студэнты, ці бацькі, ці лёгка гэта ўладам трактаваць як фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці, ці будзе гэта рабіцца? Тут можна правесці паралель з гісторыяй фінансавання экстрэмісцкіх фармаванняў, калі данаты ў дабрачынныя гуманітарныя ініцыятывы былі потым расцэнены як фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці. Таму цалкам верагодна, што тое самае будзе зроблена і з студэнтамі ЕГУ. Калі мы помнім, то вось гэтая кампанія пераследу тых, хто пералічаў грошы ў дабрачынныя ініцыятывы, прынеслі уладам Беларусі дзесяткі мільёнаў даляраў, еўра. Калі людзей прымушалі выплачваць практычна выкупы за тое, каб не патрапіць у вязніцу, але некаторым нават гэта не дапамагло, і яны апынуліся ў зняволенні. Таму цалкам верагодна, што гэта будзе вось такі канвеер па выбіванню грошай з былых і нынешніх студэнтаў, ці ў той суме, ці кратна, як гэта было з фінансаваннем ініцыятыў кшталту «Buy Help, Buy Soul». Тут важны яшчэ кантэкст, што гэтае рашэнне адбылося ў той момант, калі працягваюцца перамовы ўлада ў Беларусі з прадстаўнікамі прэзідэнта Дональда Трампа ў справе Беларусі Джона Кола. І гэты працэс, як піша ў сваіх сацыяльных сетках Джон Кол, вызвалення, перамова аб вызваленні палізняволеных працягваецца. І натуральна, што ён будзе паінфармаваны пра гэтае рашэнне, якое азначае фактычна з'яўленне новых палітычных зняволеных. Як вы мяркуеце, ці ў стане будзе амерыканская група, якая вядзе перамовы з уладамі Беларусі, нейкім чынам прыпыніць гэтае рашэнне, адмяніць гэтае рашэнне? Не хацелася б абясцэньваць намаганні амерыканскіх перамоўшчыкаў, але дасюль мы бачым толькі значныя зрухі ў частцы, якая тычыцца гуманітарных вызваленняў палізняволеных. Таму што сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі, яна па-ранейшаму катастрафічная. І вось гэтая чарговая гісторыя, гэты чарговы спіс новых патэнцыйных палітвязняў, гэта толькі чарговы спіс, таму што да гэтага быў гаюн, да гэтага былі дваровыя чаты, і калі гэты рэжым, гэты рэпрэсіўны рэжым існуе, то ён заўсёды будзе патрабаваць новых і новых ахвяраў. Таму я б не чакаў нейкіх хуткіх знешніх актаў дапамогі, якія бы проста зараз змянілі бы сітуацыю. У той час, калі вызваляліся палітвязні, гэта быў вельмі добры, вельмі станоўчы крок, вельмі пазітыўны, і ён нас вельмі парадаваў, але у той жа час практычна столькі ж людзей патрапілі зноў, не зноў, а на тыя ж месцы у месцах зняволення. Сярод выпускнікоў Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту даволі шмат праваабаронцаў. Маглі б вы назваць праваабаронцаў, якія атрымалі адукацыю, гуманітарную адукацыю ў гэтай навучальнай установе? Не ведаю, як
выпускнікі, але я вельмі добра помню, як ЕГУ паўстаў за Марфу Рабкову, вясноўку, якая была зняволена ў 2020 годзе. Яны выступалі ў яе падтрымку, заяўлялі патрабаванне аб яе вызваленні. І вось зараз Марфа на волі, а яе альма-матер потрапіла пад пераслед па палітычных матывах. Я ведаю, што шмат хто з праваабаронцаў выкладаў ці выступаў на нейкіх мерапрыемствах у ЕГУ. Я сам працаваў у гэтай галіне. Я некалькі разоў выступаў перад студэнтамі ЕГУ з нейкімі лекцыямі, якія былі прысвечаны правам чалавека і свабодам. Таму я вельмі таксама падзяляю вось гэта адносіны да такога рашэння. Дзякуй вялікі. Нашым госцем быў юрыст праваабарончага цэнтру «Весна» Павел Сапелка. Свабода працягне сачыць за тым, што адбываецца вакол Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. І на гэтым я, Ганна Соўзь, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.